Вітаю, сябры! З вами Квадрат, і сёння у нас нарэшце заканчэнне серыі The Walking Dead. Чацвёрты і апошні эпізод фінальнага сезона выйшаў 26 сакавіка, завяршаючы амаль 7гадовую прыгоду, якая пачалася 24 красавіка 2012 года. І зараз мы паглядзім, як гэтае падарожжа скончылась. Адразу папярэджваю, у аглядзе будзе дзве часткі. Першая без спойлераў, другая са спойлерамі. Таму для ўсіх, хто хоча сам убачыць фінал мертвякоў, будзе папярэджванне пра спойлеры. А мы пачынаем. А пачнём мы з тэхнічных дэталяў. Якасць па-ранейшаму спадае. Зараз анімацыя, асабліва анімацыя твараў, час ад часу увогуле жудасная. І чым бліжэй да фіналу, тым горш. Але, канешне, не цэлы час. Таксама трохі ўцякаюць кадры. Часамі нават да 30-40 кадраў на секунду. І гэта звязана не з маім кампутарам. У папярэдніх эпізодах было лепш. Акрамя гэтага, нічога на шчасце не змянілася, таму пераходзім да фабулярнай часткі. Гісторыя працягваецца адразу пасля выбуху на карабле Дельты. Клементына ратуецца разам з Алвіном малодшым і спрабуе вярнуцца да школы, якую яны знайшлі ў першым эпізодзе. І зноў, праз лук і поўзанне па пячорах крыху прыпамінае Лару. Калі без спойлераў, гэта ўсё. Можна яшчэ сказаць, што акрамя гісторыі цалкам, у гэтым эпізодзе будзе закрытае пытанне пра лёс станаўлення Эйджэя, а таксама завяршыцца рамантычная ці сяброўская лінія сюжэта. У выніку мы маем заканчэнне вартае серыі. Можа крыху кульгае на якасць, можа сюжэт крыху не дацягвае да першай часткі, але да першай часткі дацягвае хіба толькі Tales from the Borderlands. Але ўсё адно добрае і эмацыйнае заканчэнне. Вельмі раю пагуляць. Але лепей адразу ад самага пачатка і да канца. Так цікавей. А зараз я развітваюсь з тымі, хто не хоча чуць спойлеры. Шчыра дзякуем за прагляд. Лайкі і каментары, калі што, па-ранейшаму дапамагаюць. Да пабачэння ў наступных відэа. Бывайце! А зараз будуць спойлеры. Папярэджваю. У вас яшчэ ёсць час закрыць відэа. Я яшчэ крыху чакаю, і мы працягваем. Дык вось, само заканчэнне амаль 1 у 1 паўтарае заканчэнне першага сезона. Спачатку Клементына губляе сваю бейсболку, потым яе кусае навец, калі яны ўцякаюць да школы. Яна, як і Лі, глядзіць, як маленькі Эйджэй абараняецца ад зомбі, а таксама сама падказвае яму, што і як лепей рабіць. Таксама, як у першым сезоне, Клем можа рашыць, што рабіць Алвіну. Забіць яе ці проста ўцячы. Гэткі самы выбар быў і ў Лі. Але зараз выбар яшчэ цяжэйшы, бо ў пісталеце скончыліся патроны, а побач толькі сякера. Але выбар гэты нічога не мяняе, бо Алвін усё адно бярэ сякеру і потым мы трапляем у флэшбэк пра то, як пачыналась падарожжа Клементыны і Алвіна. Пасля гэтага гуляць мы працягваем за Алвіна і паўтараем шлях Клементыны з першага эпізода гэтага сезона. Ловім рыбу і разглядаем маленькую хатку побач. Знаходзім яе бейсболку і потым вяртаемся да школы. Бачым усіх, хто выжыў цягам сезона, некаторыя іншыя вынікі нашых дзеянняў, а напрыканцы мы бачым, што здарылася з Клементынай. І гэта амаль нічога дзіўнага. Калі вы чыталі комікс, то гэта Дейл. Калі глядзелі серыял, то Гершал. Калі проста хочаце спойлераў, Клементына жывая, але без нагі, за якую яе ўкусілі. Хэпі-энд па стандартах хадзячых мертвякоў. Простое, як паказана магчымая смерць Клементыны, і што пасля гэтага робіцца, цяжка сказаць, што атрымалася выдатна. А я, канешне, задаволены, што Клементына выжыла пасля ўсяго, але заканчэнне першага сезона было значна мацнейшым. Таму ўсё неадназначна. Але гэтая няпэўнасць паміж выдатна і цудоўна, таму ўсё адно раю пагуляць. Асабліва, калі творцы выправяць тэхнічныя праблемы. А зараз я развітваюся з вами другі раз. Беражыце ногі і рукі падчас зомбі-апакаліпсіса. І бывайце! А калі хтосьці турбуецца пра лёс сабак у гульнях, Розі жывая.